У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Христе,
нас, святая Богородица, как стали греховными. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятай, о Найсвятейшая Панна Мария, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнённы да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Аминь. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Включите.
Захопився пригожостю, спославна Твоя сила. Обудилася вже в небі, радуйся, Марія, ласки повна, Пан з Тобою гета певна, Мати будь благословлена. Свистование Твоего фиа,
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, сьогодні Костел католицький означає урочистість Великое Свято, День Пятидесятницы, День Спаслания Духа Святого. Это свято великое, и оно приравнивается до Пасхи, и оно приравнивается до Божьего народжения, а вот после Пасхи это другое свято личится, когда мы отзначаем таємницю третьої особи Божої, Духа Святого. Христос сказав, коли не ведаєте, чого просити, як просити, просите Духа Божого, а Дух Святий всьому нас навчить. Это мы сегодня почуем у святым Евангелии от святого Иоанна. Дорогие, подчас этой святой мши мы молимся и просим Бога за души чистцовые. Сегодня особливый день, молим Христа Пана, как своим духом очистив чистец. Мы просим збавления до всех этих душов, пробачения всех кар за грехи, дарования, нехай наши молитвы допомогут им. Так само просим особливым чином и володарства Божьего для Юнцевич Дануты, Станислава, Ивана, Ганефы, Вадима, Петра, Войткович Юрия, Колодинских Вячеслава, Ванды, Виталия, Ричарда, Калошич, Ивана, Юзефы, Викентия. Просим за померлую Шидловскую Надею, 15 год после смерти, всех померлых семей Шидловских и Поздняк, Валента Ивана, 40 годов после смерти, Галина, Валента, всех померлых семей Валента и Гриб. И просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, Думаю, словом, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя велика вина. Тому прошу найсвятейший. Усіх аньолов святих і вас, брати і сестри, пам'ятайте за мене, до Пана Бога нашого. нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благороден небесный, Боже, Ой, що всемогутний, Пане, Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, смилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти
Боже, Ти праз таємницю сьогоднішнього свята освячаєш свой костел, який єднає всі племена і народи. Наповнив весь світ дарами Духа Святого і обновив в серцях вірних плен Твоєї ласки, яку ми отримали на початку обвящення Євангелія, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вічния. Читание книги Деяў апостолаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы, і раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны, і з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме і Юдэі людзі пабожныя ад усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся, і дзівавалі, кажучы: ці ўсе тыя, хто гавораць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і мідзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезджыя рымляне, Юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць іншымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божие. Спошли, Пане, Свойго Духа, и обнови обличья земли. Спошли, Пане, Свойго Духа, и обнови обличья земли. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, неизлеченный я, Пане, Твои справы. Земля наполнилась Твоими створениями. Спошли, Пане, Свойго Духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь их недух, и яны гинуть, и вертаются в свой пыл. Ты посылаешь Своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Пане, Свойго Духа, и обнови обличья земли. Нехай слава Пана триває навіки, нехай Пан радується справам своїм, нехай буде мила йому моя пісня, і я буду радуватися в Пана.
Читание послания святого апостола Павла до Галатам. Браты, поступайте у духу и жадания у тела не выконывайте. Бо жадание тела суперечить духу, а дух суперечить телу. Бо яны супрацьстаяць одно одному, каб вы не могли робить того, что хотели б. Калі кіруе вами дух, то вы не под законом. Учынкі ж цела вядомыя, а менавіта распуста, нячыстасць, сваволя, ідалапаклонства, чарадзейства, варожасць, спрэчкі, зласлівасць, гнеў, сварлівасць, нязгоды, ерасі, зайздрасць, п'янства, непрыстойнасць і падобнае да гэтага. Кажу вам наперад, як і казаў, што тыя, хто гэта робіць, не атрымаюць у спадчыну валадарства Божага. А плён духа – гэта любоў, радасць, спакой, великодушнасць, лагоднасць, дабрыня, вернасць, далікатнасць, стрыманасць. Супраць такіх няма закону, а тыя, хто належаць Христу, укрыжавалі цела разам з мукамі і жаданнямі. Калі мы жывем паводле духа, то і паступаем паводле духа. Это Слово Божие. Слава Богу. Боже, Дух Святый, приди, и небесно нас пошли, нам светла Твоего струми, Отче Божий, поспеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай, Утешитель сердц людских, наимилейший гость любви, а само растопленных, отпочинок стучанных, и вода для правдучих, утешение плачучих, о светло счастливых, сердце выпуткливых, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж вся родствования, пустота и небытие, что нечисто в нас мы, что засохло ошибки, что поранено лечи, что у нас твердое скели, скрыли нам правым жени, холод сердца разогрей, дай жатвой веры, Твоей ласки веры, семь Твоих святых даров, дай заслугу мужности, вытрывать у верности, дай радость вечную. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали в них огонь своей любови. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Калі прийде сутешальник, якого я пошлю вам, ад Айца Дух правды, який ад Айца паходзіць, ён будзе сведчыць пра мяне. Але і вы таксама будете сведчыць, бо вы ад пачатку са мною.
Яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе Ён, Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе. Бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў, і будучыню вам абвесціць. І Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Таму я сказаў вам, што з майго возьме і абвесціць вам. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка, паважаныя, у вызнанні нашай каталіцкай веры мы гаварым веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які ад Айца і Сына паходзіць. Хацеў бы ўзяць слова, два слова, буквально адзін, ці можам нават адзін такі невялічкі сказ, які ад Айца і Сына паходзіць, каб вы зразумелі, бо сёння Христос гаворыць таямніцу. Перш Ён гаворыць, што я пашлю вам ад Айца Духа праўды, які ад Айца паходзіць. Як бы выдаецца, паходжанне Святога Духа толькі ад Айца. Але далей Христос гаворыць, Дух праўды навучыць вас усёй праўдзе, бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў і будучы. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Усё, што маё, Айцец. Што мае Айцец, гэта маё. Таму я сказаў, што з майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Роўнасць Божых асобаў. Роўнасць Божых асобаў. Святы Дух і ад Айца, і ад Сына паходзіць. Але перша крыніца Духа Святога Бог Айцец. Так вучыць святы касцёл каталіцкі. Чаму я вам гэта сказаў зараз, каб вы ведалі, разумелі, што перша крыніца, альбо можам назваць крыніца Духа Святога Бог Айцец. Але таксама паходзіць Дух Святы як і ад Айца, так і ад Сына. Гэта Божая таямніца, і гэта вось на гэтым, і кажуць часамі праваслаўныя цэрквы, якія адлучыліся ад каталіцкага касцёла, на гэтым часамі граюць, што вось яны у гэта не вераць, што гэта католікі прыдумалі. Дарагія браты і сёстры, гэта было з 4 века, калі яшчэ ўсе былі адно. Раздзяленне наступіла ў 11 стагоддзі. І калі, вы знаеце, як пачынаюць дзяліцца, вы паглядзіце, як развод адбываецца. Зразу, вроде бы, сваркі нейкія там, у сям'і адбываюцца, потом гэтыя сваркі глыбейшыя, потом пачынаюць бакі шукаць, што ж там, все ж таки, чаму вось муж такі, а муж думае, а вот чаму жонка, напэўна, там бацькі былі такія. І пачынаюць, а твой тата быў такой, а твоя мама была такая, і наоборот, і пачынаецца. То есть сварка звычайна паглыбляе вось гэта, чым больш такой разладу становіцца, раздзялення становіцца, тым больш пачынаюць шукаць прэтэнзіі, чаго ў каго не хапала, альбо не хапае. І тут праблема, паважаныя. І тут праблема, бо людзі пачынаюць прыдумоўваць, што ж іх усё ж такі дзеліць. Не пачынаюць шукаць, што іх яднае, што любоў яднае, што вяртацца да тых першасных пачуццяў, што гэта іх яднае, што гэта іх яднае. І ў сям'і таксама будуць дзяліцца на нейкім незначным, часамі на такой глупасці дзеляцца, што не ў сказке сказаць, не пером апісаць, як кажуць. А там вось дом стары, там у дому той дом стоіць невядома сколькі, там можа чуть-чуть развальваецца, трэба падзяліць было, там гэты хтосьці глядзеў, гэты не глядзеў. Дарагія браты і сёстры, я разумею, што чалавек, вось істота заўсёды такая сквапная трошачкі, думае, што вось усяго якраз вось як гэта будзе, так тады нажывецца, тады аж не будзе магчы. Таксама і тут, у гэтым выпадку. Думаю, што вось як мы будзем раздзельныя, то мы нажывёмся тады. Тады нам будзе вельмі добра, я тады накіруюся.
Я тут буду жондзіць, як кажуць, з майго боку, там, я буду жондзіць з другого боку, а там Езус Христос, то Езус Христос, а Дух Святый, там Дух Святый. Это уже ихняя проблема, як кажуть. Так думаюць люди, дорогие браты и сестры, и на гэтым падзелы всякие шукаюць заўсёды, што ж там нас дзеляць, і на гэтым нават цэлыя кнігі пішуць, нават цэлыя там трактаты пішуць і доказваюць, а ўсё ў пустоту, калісьці стануць усе перад Панам Богом, і з того боку, і з того боку, і Пан Бог посмяецца з этого ўсяго і кажуць, ну, можа смяяцца не будзе, бо гэта сур'ёзна, што ж вы, чаго вам не хапала? Я ніколі не забуду, быў яшчэ клерыкам, ехаў, вучыўся ў Польшы, ехаў у вагоне ў семінарыю, і так прыгожа спявала там група моладзі праваслаўнай з Польшчы, хочу падкрэсліць, праваслаўнай з Польшчы, бо пераязджаў з Гродна граніцу, так, яны там ёсць. Я так слухаў, спявалі, быў у каларадцы, о, ксёнз, там, это. Ты что-то там захотел заговорить, а вот уже Дух Святый, говорю, ты там бачив Духа Святого, як він ходить, оттуль. Ти бачив Божее життя. Убачим тоді, коли убачим Бога твар у твари, що ми люди можемо сказати? Що наука Костела, що у нас перші християни, айці Костела вчили, і так вчили. Поэтому сьогодні того, чого ми собі напридумовували пазней, у 11-12 пазнейших стагоддзяў, чалавецтва часамі само не можа пасабірацца. Альбо пазней 19 стагоддзе прыйшлі баптысты, там, вось яны тут правільныя, а там яшчэ прыйшлі пратэстанты, вот яны тут правільныя, вот тут самае правільнае. Помню, тут як прыйшоў адзін чалавек, прыйшла, о, тут правільна, у нас правільна, тут добра, правільна. Правильно, хотя как у вас все правильно было, все правильные. Христос что сказал? И придут и слева, и справа, и заходу, и сходу, и будут говорить, тут я. Прочитал такое доброе выказывание. Бог есть любовью. У любови Божией мы правильные. Христос ясно, когда устанавливал певные аспекты життя християнского, певные правила життя християнского. И он сказал ясно и коротко, и он сказал своим апостолам, кому отпустите грехи? Возьмите Духа. И он завсёды з Духом Святым гэта. Бо вельми тяжко ще зрозуміти сакраменти без Духа Святого, дорогі брати і сестри. Наприклад, сакрамент сповіді. Як так чоловік може відпускати грехи, так казали фарисеї, книжники і Христу. Як так, що ти відпускаєш грехи? Тільки Бог. Хто такий ксьон, що він відпускає грехи і каже, я відпускаю тобі грехи твої в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. А поглядите слово Христа. Возьмите Духа Святого, дыхнул, каже, примите Духа Святого. Кому отпустите грехи, тому будут отпущенные. Примите Духа Святого, кому отпустите, тому будут отпущенные. Коли мы верим усім словом, бо тут сьогодні Христос говорить ясно и коротко у Святым Євангелії, что Он будет свідчить про мне, Он Дух правды, Он усяму вас научить. И Он будет свідчить про мне, кожное слово вам вытлумачить. Христос не сказал, але сказал, Духа Святого возьмите и чините. И у Духу Святым это чинится. Кажем гэтые слова, як учил Христос, я отпускаю тебе грехи твои в имя Отца и Сына и Духа Святого. Идите, хрестите у имя Отца и Сына и Духа Святого. Деяние Святой Троицы у имя Отца и Сына и Духа Святого. Каже Христос, не у ім'я Єсуса Христа, не у ім'я Духа Святого, не у ім'я Отця, але у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Іначе не говорить. Чому перекривляється часами гэтыя словы і кричать при гэтым, што мы тут хрестим у ім'я Христа. Але Христос сказав, що треба у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Треба робити так, як Христос нас учить. Христос бере найсвятейшее тело і кров Христа і говорить, берите і ешьте. Это тело мое. Берите, пейте, это кровь моя. Мы призываем Духа Святого, каб поблагословил гэтые дары. Мы призываем Духа Святого, каб Дух Святый освятил гэтые дары. Мы промовляем Слово Иисуса Христа. И Христос тогда говорит до нас, кто споживає мое тело и пье мою кровь, мое життя вечное. Поважанные. Что нам еще надо? Что нам еще потребно в этом свете? Дух Святый нас вучить верить и вучить разуметь нашу веру. И так само
калі апосталы рукапалагалі ў святары, рукапалагалі ў біскупы, то есть у апосталы сабе на сваіх наступнікаў, яны прасілі, каб Дух Святы зышоў над імі. І гэта доўжыцца з часоў апосталаў. Не там хтосьці сядзеў на полі каля баранаў, прыдумаў, што вось яму тут нейкае видение, прыйшлося, ён стане вялікім прапаведнікам, ён будзе правільна вучыць. А што Христос неправільна вучыў? А што Христос не так сказаў яшчэ? Чаму мы не даверымся і не паверым усяму? Поэтому Христос ясна гаворыць: прасіце Духа Святога, каб усё дакладна зразумець. Калі у вас нейкае незразуменне есть, прасіце Духа Святога. Молитва. Калі мы распачынаем молиться, мы заўсёды ўздыхаем і просім: прыйдзі Дух Святы, будь з намі, навучы нас молиться, дарагія браты. З гэтага распачынаецца наша молитва. Мы устаем, як кажуць, і заўсёды адплюшчваем вочы, нават лежачы ў ложку, можам сказаць, у імя Отца і Сына і Духа Святога. Дух Святы, дзякуй табе, што я магу стаць, і Дух Святы, дапамажы мне на працягу гэтага дня. У імя Божае, кажуць, усё начинаем рабіць, дарагія браты і сёстры. Нават той першы крок з новага дня у імя Божае, тады будзе Божае благаслаўленне. Не там адразу устаем і думаем, а што гэта, а што там, а што там, а што там, поўная галава клопатаў і не знаем, як развязаць. Аддаём Духу Святому гэтыя ўсе клопаты. Аддаём крыві Езуса Христа ўсіх нашых родных, блізкіх, акунаем іх у кроў Христа, просім Духа Божага, каб акунуліся, каб Христос дзейнічаў у іх. Чаму мы Богу гэта ўсё не аддаём? Нашыя клопаты. Спадзяемся на невядома каго, на людзей спадзяемся, думаем, што людзі нам ва ўсім дапаможам. Забываем, што Бог есть пры гэтым, паважаныя. Поэтому нехай у сённяшні дзень троху Дух Святы асвеціць нас, не троху, але асвеціць нас Дух Святы. Дасць нам магчымасць лепей, глыбей зразумець Божыя таямніцы, бо без гэтага мы не зможам далей ісці ў сённяшняе жыццё. Сённяшняе, мы думаем, што яно сёння цяжкае, яно заўсёды было такое, дарагія браты і сёстры. Просто сёння мы за многа ведаем, да? Мы за многа ведаем, мы за многа чуем. Сёння інфармацыя распаўсюджваецца вельмі хутка. Там хтосьці дзе-то паскальзнуўся на другом канцы шара, і кажуць, у Амерыцы, то мы сёння ўжо знаем тут, нехта ўбачыў, нехта фатаграфіраваў, нехта паслаў, нехта гэта за минуту. Мы ўжо знаем на гэтым канцы, што там нехта паскальзнуўся, а каментарый прыйшоў і паскальзнуўся і памёр ужо там, гэта самае. Поэтому такая ситуация. Мы все ведаем сёння шмат. Мы говорим, о, як войнаў много, о, як там нешта робіцца, там аж страшно нам робіць. Но заўсёды так рабілася, просто мы не ведалі про гэта. Мы ведалі толькі там на працягу там 100-200 километров, и то пакуль до нас дойдзе ўсё, оно уже там закончится и забудутся там, а нас яшчэ хваля толькі дойдзе гэтай інфармацыі. Так было. А сёння быстро ўсё, паважаныя. Поэтому не думаем, что вот нечто такое надзвычайное. Живем. Дзякуем Богу за жыццё. Просім Духа Святого, каб нам дапамог у нашым жыцці, выбавіў нас ад розных і цяжкасцяў, але цяжкасці, каб у цяжкасцях нам дапамагаў. У цяжкасці часамі трэба прайсці, бо без цяжкасцяў невядома, якое жыццё было б, дарагія браты і сёстры. Але мы молім, каб мы у цяжкасцях загартаваліся, каб Дух Святы нам дапамог, і каб мы выйшлі не толькі пераможцамі, але больш загартованымі з гэтым цяжкасцям. Да? Нехай Бог благаслаўляе нас і стараемся ў гэтым свеце троху весялей глядзець на гэты свет, бо паміма ўсяго, што ёсць, але калі глядзіць чалавек весялей на гэты свет і на другого чалавека радасней, то троху радасці больш і троху сэнс жыцця з'яўляецца ў гэтым свеце. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі,
поклонение и хвала, який промовляв праз пророка. Веру в один и святый католицкий и апостольский костел. У день спаслания Духа Святого узнесем наши супольные просьбы до Бога. Молімся за ты касцёл, каб усіх яго вернікаў ажыўляў дух воскреслого Христа. Тебе просим. Молімся за святого Айца, каб вучэнне Христа, якое ён нясе ўсім людзям, паспрыяла усталяванню спакою і міру ў свеце. Тебе просим. Молімся за тых, хто падчас велікодных дзён прыняў сакрамент хросту, каб мацаваныя дарамі Духа Святого яны былі сапраўднымі сведкамі Христа. Тебе просим. Молімся за краіны, дзе хрысціяне сустракаюцца з вялікімі цяжкасцямі у высказванні сваёй веры, каб яны атрымалі падтрымку і суцяшэнне Духа Святого. Тебе просим. Молімся за ўсіх, хто выправіў сваё жыццё на лепшае, каб з Божай дапамогай яны ажыццяўлялі прынятыя пастановы. Тебе просим. Молімся за нас, тут прысутных, каб дарамі Духа Святого мы былі ўмацаваныя ў веры і надзеі. Тебе просим. За души чыстовыя, нехай Дух Святы сыдзе на гэта месца і выбавіць як найбольш душаў чыстовых з месца, душаў з чысцю. Нехай Найсвяцейшая Богородица сваімі заступніцтвамі, наш Айцец Фабіян таксама дапаможа гэтым душам як найбольш пазбавіцца чыста. Цябе просім. Прашу валадарства Божага для Юнцевіч Дануты, Станіслава, Івана, Генефы, Вадима, Петра, Вайткович, Юрія, Каладзінскіх, Вячеслава, Ванды, Віталія, Рычарда, Калошыч, Івана, Юзефа, Вікенція. Малюся і прашу таксама за памерлую Надзею Шыдлоўскую і ўсіх памерлых сям'і Шыдлоўскіх і Пазняк, Валента Івана, Галіны, Валента і ўсіх памерлых сям'і Валента і Грыб. Цябе просім. Духа Святого малю і прашу аб супакою свеце, асабліва аб супакой на зямлі украінскай. Нехай Дух Святы сыдзіць на кожнага, ад каго залежыць спыненне гэтага ваеннага канфлікту. Прашу Цябе, Божа, спашлі Духа Свайго на тых людзей, каб яны знайшлі сабе ў сілу, перамаглі сваю ганарлівасць, перамаглі сваю пыху, у якой яны знаходзяцца, у якой яны грашаць, перамаглі варожасць у сваім сэрцам, ненавісць да другога чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малю і прашу Духа Святого для несправядліва асуджаных моцы, сілы для іх, Божага благаславлення для іх, здароўя для іх прашу. Малюся таксама за тых, хто асуджае другога чалавека і словам, і друкам, і іншымі ўчынкамі і думкамі. Нехай зразумеюць, што чыняць вялікае зло і звернуцца да Бога. Цябе просім. Слухай нас, Пане. І за ўсіх нашых ахвярадаўцаў Божага благаславлення, ласкаў. Малюся за ўсіх нашых каталікоў з нашага горада, з нашай парафіі, ваколіцы, за каталіцкія сем'і. Нехай Христос Пан благаслаўляе іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойча, Ты навекі з'яднаў нас у сваёй любові, учыні, каб хвала воскресення Твайго Сына і моц Духа Святого вялі нас да глыбейшага пазнання Тваіх таямніцаў. Праз Христа Пана нашага. Амен. Сідайце, калі ласка. Наші дари прийми, о Боже, що складаєш на алтар Тобі.
познать нам волю Твою, Пани. Хочем жить в свободе слов Твоих. Без Тебя мы был мизерный, марный, земли без Тебя блукаем, шлях нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пани. Поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою небе разом, Твою величь и могутность вечно обхвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутным. Просим Тебя, Отче Небесный, учеников Дух Святый дал нам глубей зразуметь таямницу Евхаристичной ахвяры и привел нас до полного познания правды праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Благо и справедливо. За правды годно это и справедливо, слушно и збагавенно. Каб мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане святый, Ойча всемогутный, вечный, Божа. Ты, каб завершить исполнение пасхальной таямницы, спасла сегодня Духа Святого на всех, кого принял за своих усыновленных детей у Христе, Твоим одинародным Сыне. Гэты Дух Святый при нараджении костела открыл усім народам соправдного Бога и з'єднав розные мовы у визнанні одиной веры. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом с усими святыми спявают Тебе им хвалы неспинно, вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего нашего Пана, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую беззаганную ахвяру. Складаем ей Тебе найперш за Твой святый католицкий костел, будь ласкавы одорвать с упокоем, аховать, яднать и керовать им во всем свете,
разом со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, і усіми, хто вірно заховує і визнає католицьку і апостольську віру. Пам'ятай, Пане, про слугов Твоїх і про всіх тут присутних віру і відданість, яких Ти ведаєш. За їх ми приносимо Тобі гэтую ахвяру хвали, і вони так само її Тобі приносять. За себе і за всіх своїх близьких, за откуплення своїх душаў, за надію на збавлення, уратавання, узносять свої молитви до Тебе, до Бога вечного, живого і правдивого. У єдності з усім костьолом у найсвятейший день Пятидесятницы, коли Дух Святый объявился апостолам у вогненных языках, найперш с пашаною, успоминаем благословленную завсёды Панну Марию, Маці Бога и Пана нашего Иисуса Христа. А так само святого Юзефа, обранника Найсвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, и всіх святых Твоих, праз их заслуги и молитвы, нехай во всім оховує нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим гэтыя дары, гэтую ахвяру ад нас Твоих слугаў і душой сям'і Твоей, захавай дні наши ў сваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Твоих выбраных праз Христа, Пана нашага. Амин. Просим Тебе, Божа, моцай свайго благословлення, освяці гэтыя дары, учини их досканалою, и милою Тебе ахвярой, каб сталіся яны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Йон узяв хлеб у свои святые и достойные руки, подняв очи до неба, до Тебе, Бога Отца Своего Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярыце, ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего престя хвали. Пане, мы слуги Твои, и Твой люд святый, вспоминаючи благословленную муку и воскресение, а так само хвалебное у небовшествие Иисуса Христа, Твоего Сына, Твоего Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на яе милостиво и спагадно и ласкаво прими яе, як приняв дары праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патріарха нашого Авраама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, Пане, Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, прад аблічча Твоей Божкай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку праз Христа, Пана нашага. Амен. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просим Тебе, Пане, дай им
і ўсім, хто спачывае ў Христе, пребываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі, апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам. І ўсімі святымі Тваімі увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты, няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемагутны ў єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечныя. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дні нашия, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою, с Духом Твоим. Иди сюда, ходи сюда. Баранку Божий, яркий берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яркий берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний на вечеру ягодную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Усе наполнились Духом Святым и обвещали великие справы Божии. Аллилуйя. Противная хвала, могутность добрыня, владара, что створив сусвіт, принизившийся мир, и он стался для всех нас, такий малий, як хвостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а ем подымить тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто нам всего себе дает. Погляди,
Тобі хороньоло зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Тобі хороньоло зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь, алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь. Тобі хороньоло зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Тобі хороньоло зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь, алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь. Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заковай, просим, спасланую нам ласку, каб здійсненным был у нас дар Духа Святого, а духовный по силах. Да помог нам досягнуть вечного откупления праз Христа Пана нашего. Святый Арханьоле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь з нами. Сядьте, коли ласка. 20 мая, понеділок, успомин на Святейшей Панны Марии, Мати Костела, Святая Мша раніца і у 9 часов раніцы. 22 мая, во второк, так само Святая Мша у 9 часов раніцы. 23 мая, четвер, у середу тоже раніца і Мша. У четвер свята Иисуса Христа Наивышейшего Вечного Святара и Святая Мша у 9 и 18 будем. У пятницу Святая Мша будет так само у 9 часов, и в субботу будет 18. 26 мая неделя урочистость на Святейшей Троице. У нашей парафии будет первая коммуния у детей, которые ходят на занятки по религии. На Святой Мши, подчас Святой Мши на 11:00. З гэтай нагоды Святая Мша у Новым Свержні будзе ў 13:30. Далей, споведь для дзяцей першакамунійных распачнецца, будзе у 9:30 раніцы, і хто не ўспее паспавядацца, не будзе часу чи як, калі ласка, з 18 часоў тут таксама будзе ксёндз спавядаць, і па гэтаму можна распавядацца вечарам таксама. То есть у суботу ёсць магчымасць споведзі. Што тычыць маёвага набажэнства, маёвае набажэнства заўсёды нас перад святой імшой, перад кожнаю. Каля фігурак і каля крыжоў у нас у 20-й гадзіне фігурка Маткі Божай за возерам, 20-й гадзіне, і таксама каля брамы, дзе ёсць образ Маці Божай Ружанцовай. Там тоже о 20-й гадзіне каля кінотэатра можна прыходзіць на набажэнства тым, хто бліжэй там. Вось, і запрашаю таксама, каб прыходзілі на набажэнства і акінчыцы,
І іншыя месцы, я гаварыў сёння ў Свержні, там, дзе ёсць крыжы, прыходзім на набажэнства, стараемся выйсці так. Дома гэта хорошо памаліцца, калі захацеў, туды памаліўся, але вельмі добра, калі разам сабіраюцца на малітвы з той ці іншай вёскі. Ну, есть такое трошачкі натхненне прыйсці і памаліцца да крыжа. Паважаныя бацькі, працягваецца запіс на канікулы з Богам 2024 для вашых дзетак. У гэтым годзе летнік адбудзецца ў Стоўбцах з 16 па 21 чэрвеня. Узрост удзельнікаў з 1 да 7 клас. Старэйшых запрашаем у якасці аніматараў. Ахвяраванне ад бацькоў 25 рублей. Анкеты можна ўзяць у ларку. Удзельнікі адпачынку будзе залічаны пасля запаўнення гэтых анкетаў. Вельмі старайцеся запоўніць, бо гэта неабходна для таго, каб можна займацца было. То есть дазвол з бацькоў павінен быць абавязкова. Такія ёсць у нас законы зараз. Запісвацца да 1 чэрвеня. План будзе пададзены пазней троху. Выказваю шчырую ўдзячнасць за вашыя ахвяраванні на працы па дапарадкаванню касцёла, працы пры касцёле. Мы амаль што завяршылі ўсе такія будаўнічыя працы, што тычыцца ўнутры касцёла. Засталося толькі, можа, якая мелкая праца. Унутры касцёла я маю на ўвазе. Пакуль яшчэ зараз працуем на вежы касцёла, бо там трэба ў парадак прывесці гэтую частку касцёла. Што значыць? Там шмат зроблена, але трэба паштукатурыць пэўную часть вежы, а таксама пакрыць гідраізаляцыяй, каб калі пападае снег ці што, каб не зацякала праз дах. Ведаеце, свойствы вады, яна зацякае па першай ж магчымасці. Поэтому мы павінны там забяспечыць максімальна, каб было забяспечана гэта, тычыцца гэтай часткі касцёла. Ну і затым распачнем паціхоньку эпапею по добраўпарадкаванню тэрыторыі. Ну, напэўна, яшчэ прыпынюся на алтары. Як я ўжо сказаў, што мы знайшлі пэўную суму, гэта дзесьці $1500, каб купіць дуба на алтар, галоўны алтар. На частку это не хваціць гэтага ўсяго, але частку, цэнтральную частку, дзе абраз, мы пастараемся зрабіць за лета, а таксама некаторыя працы тут каля. Чаму пастараемся зрабіць за лета? Па-першае, я хачу вам, калі я быў зараз троху ў ад'ездзе, быў у Рыме, я спаткаўся з кардыналам Маркетто. Ён калісьці быў нунцыем апостальскім у Беларусі у 95-м годзе, 95-96-м. Я быў яго пэўны час сакратаром нунцыятуры апостальскай, і пагэтаму яму ўжо 84 гады. Яго запрасіў, каб ён пасвянціў нас, кансакраваў наш касцёл. А ён згадзіўся. Але яму 84 гады, пагэтаму ён сказаў, ну як са здаровіцам там будзе не падвядзем, то пастараемся, бо тут так праблемы такой вялікай нема, даехаць да Вільнюса, а там з Вільнюса прыехаць сюды, толькі граніца. Ну, але я званіў нунцыю і гаварыў з арцыбіскупам. Арцыбіскуп як ахвотна, як найбардзей кажуць, нунцый таксама, спадзяюся, дапаможа перавесці неяк яго сюды на дыпламатычнай машыне. Ну і тут яшчэ пытанні такія, чыста так выясніць гэта, вырашыць. Но з нашай стараны я пастараюся папрасіць кіраўніцтва нашага горада, ну неяк трошачкі тоже і дапамагчы, каб пусть да гэтага часу скарыстацца з гэтай магчымасці, каб знешне ў нас трошачкі зрабіць, там працы есть, но ўжо таксама першы ўзнос на гранітную плітку на сходы ўжо ёсць, мы ўнесём, поэтому мы так будзем старацца і галоўны ўваход зрабіць акуратна, усё, што па меры магчымасці, хаця бы плітку, можа і гэтыя самыя перыльчыкі, ўсё, каб зрабіць, каб прыгожы ўваход быў. Ну і максімальна зрабіць у нас добраўпарадкаванне тэрыторыі, а гэта яшчэ трошачкі засталося нам пліткі палажыць тратуарнай, таксама яшчэ троху
ну не троху, вельмі много забор, але гэта ўжо паглядзім, як получится. Гэта вельмі каштоўнае мерапрыемства, але штосьці будзем рабіць, вось таксама свяцільнікі, то есть асвятленне тэрыторыі у нас уже праведзена, шмат толькі асталося вось машты і свяцільнікі, светачы зрабіць гэта. Ну, троху есть этой працы, пастараемся, можа, за лета максімальна зрабіць. Нават калі войдзем у долги нейкія, то я там потом пастараемся за зіму, які было, разлічыцца з гэтым усё, але галоўнае зрабіць. Ёсць такі момент, поэтому под гэтую шумок можно так бонусов, можно рыбы наловить, это самое. Поэтому тут, поэтому скарыстаемся з гэтай магчымасці. Это такі будзе наш парафіяльны рывок яшчэ да кансекрацыі касцёла. Это было бы 31 августа, жніўня, да? Першага выпадае якраз нядзелька верасня, 31-го это субота, это все пособираются, все приедут, и как раз у нас Маці Божай Суцяшэння, мы святкуем заўсёды, молимся про яе заступніцтва. Вот это так, троху такая и знаковая, а еще так само у кардинала Маркета 28 жніўня день народжения, так это все троху зложится, это все в одно я так гляну и как раз так попадаю. Ну, але молимся, каб все добро было. Вось, ну, говорю, 84 гады чалавеку, гэта так трошачки есть, этих пару гадоў. Вот. Вось гэта што тычыць пасвячэння касцёла. У нас касцёл готовы для пасвячэння. Ну, упрыгожваць касцёл можна і 100 год упрыгожваць, это ж не праблема, але тое асноўное трэба зрабіць. Касцёл зроблены. Далей, што тычыць, я дзякую шчыра вам, што вы дапамагаеце. На гэтым тыдні прашу бацькоў, дзяцей, якія ідуць да першай камуніі, трошачкі дапамагчы прыбраць касцёл. Таксама ёсць магчымасць пакасіць каля касцёла. Неабходна абкасіць тэрыторыю на месцы старога касцёла. Тая тэрыторыя выдзеленая нам для праектавання, то есть выдзелена для праектавання капліцы. Мы праектуем капліцу. Калі запраектуем і праект будзе зацверджаны, тады нам выдзеліць уласнасць гэтую на будаўніцтва уже так капліцы і вось гэтую тэрыторыю, але выдзелена для праектавання. Поэтому мы павінны таксама даглядаць гэтую тэрыторыю. Таксама дзякую шчыра за цудоўныя вазы каля крыжа. Спадзяюся, што кветкі таксама ў іх будуць не менш цудоўныя. Дзякую пані Ірыны Пяткевіч і жанчынам, якія спрычыніліся да гэтага. Паважаныя, у нас у ларку ёсць малітоўнікі, ёсць таксама часопіс «Аве Марыя», 5 нумар, «Наша вера», іншая каталіцкая літаратура. Набывайце, калі ласка, тому што, ну, знаеце, што калі нам даюць, эта каталіцкая літаратура, там не будуць сказаць, сколькі вы возьмеце, нам просто даюць 150 штук на столбцы, да? Хоч бяры, хоч не бяры, але заплаці грошы. І ўсё. Поэтому, як застаюцца яны ўсё ідуць як бы так, ну, у депозит, тады куды хочаш дзявай іх. Набывайце каталіцкую літаратуру, распаўсюджвайце, можаце дзесьці старэйшым людзям, якія не прыходзяць да касцёла, такіх шмат, занесці журнал. Няхай чытаюць, хоць гартаюць. А што яны будуць рабіць дома? У стенку глядзець? Это самы. Хай гартаюць. Глядзяць картинки, як читать не умеют добра. Вот. Поэтому, ну, карыстайце з такой магчымасці, ну, дапамагайце таксама, гэта вельмі важна для нас распаўсюджваць, але там у часопісе «Аве Марія» вельмі такім даступнай мовай, много цікавага напісана. Карыстаемся з гэтага ўсяго. Няхай Пан Бог благаслаўляе, а зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом твоим. Схилите головы на благословление. Бог Отец, святла, які сёння спаслаў сваім апостолам абяцанага сучашальніка і напоўніў святлом іх сэрцы, няхай благословіць вас і надзеліць дарамі Святога Духа. Няхай агонь Святога Духа, які з'явіўся над вучнямі, ачысціць вашыя сэрцы ад грахоў і напоўніць вас святлом нябесным.
Бог святый, які поєднав розные народы в вызнавании одиной веры, нехай вас умацуе в этой веры и здейснить вашу надею сузирать Бога у небе. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Идите в спокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуєм Пану Богу, алілюя, алілюя. Фамияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фамияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фамияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Радуйся,